Меня зовут Лариса Шчаракова, я журналістка, краязнаўца. Я знаходзілася ў зняволенні 2,8 месяцаў. Я была абвінавачана па артыкуле дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь і за дзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Вызвалена 11 верасня 2025 года у выніку дамовы паміж Дональдом Трампам і Александром Лукашэнкам. Я была памілавана, вывезена прымусова ў Літву. Тысячы і тысячы людзей сядзяць у такіх вельмі цяжкіх умовах, губляюць там сваё здароўе і так выхоўваюцца, так перавыхоўваюцца там у душках, што зноў вяртаюцца ў калоніі, здзяйсняюць зноў злачынства і вяртаюцца ў калоніі. І, канешне, такая ганебная лічба рэцыдыўнасці, як там 40%, ну гэта не па жанчынам, па мужчынам, гэта проста ганьба, сорам для дзяржавы і, канешне, гэта кажа пра глыбокі крызіс, у тым ліку і пенітэнцыярнай сістэмы. Яе трэба рэфармаваць, яе трэба мяняць, яе трэба рабіць больш сучаснай. Лариса, ты уже паўгады у Польшчы, выехала ў другой хвалі памілаваных беларусаў пасля перамоваў беларусаў. Выехала. Дэпартавалі, так, дэпартавалі. Як у тебе зараз справы? Ці атрымала ты міжнародную ахову? Так, я знаходзілася 5 месяцаў у Літве, бо праходзіла там медычнае абследаванне, лікавалася, в санаторыі была і, ну, самае галоўнае, што атрымлівала стаматалагічную дапамогу, пратэзіраванне, і, карацей, все это заняло 5 месяцаў. І атрымліваецца, што я прыехала ў Беласток толькі на пачатку лютага і падалася на міжнародную абарону. Але праз тыдзень, ну, не я, мы з сынам разам прыехалі, але праз тыдзень мы атрымалі ад ужонду польскага, вось этого па справах цудзаземцаў, атрымалі паперу, што нашы дакументы не будуць разглядацца, што яны не хочуць прымаць да разгляду нашы дакументы па той простой прычыне, што мы за нас адказаная Літва, што першая бяспечная краіна ўезду была Літва, і поэтому, калі ласка, перадаляйце да Літвы. Ну, там, натуральна, так не было напісана, але сэнс быў такі, што гэта было яшчэ не канчатковае рашэнне, таму што яны прапаноўвалі мне, адпаведна, і сыну яшчэ нейкія цягам тыдня прадаставіць нейкія паперы, чаму, якія абгрунтоўвалі, чаму мои дакументы трэба разглядаць тут, чаму мне трэба у Польшчы даць міжнародную ахову. І я такія дакументы прадаставіла. Але, ведаеце, асадачак быў вельмі непрыемны, таму што улічыце, што я 15 гадоў працавала на Белсат, я 60 разоў прыцягвалася да адміністрацыйнай адказнасці за працу без акрэдытацыі з замежным СМІ. Адпаведна, і 3 гады амаль я адсидзела ў вязніцы акурат за тое, што я была журналісткай, у тым ліку і тэлеканал Белсат. І мне падавалася, што апроч таго, я была вывезена, то бок это не тое, што я сама там зрабіла візу літоўскую і паехала праз Літву ў Літву. Я была вывезена, то есть меня ніхто не запытываўся маёй згоды, ці хачу я кудысь ехаць там, ці хачу я ў Літву ехаць, ці яшчэ просто была вывезена, выштурхнута, выкінута з радзімы, з краіны. І таму мне просто вельмі крыўдна, што я фактычна пацярпела за то, што я была журналісткай польскага СМІ. Яно працуе для Беларусі, але гэта ж фактычна польская СМІ, юрыдычна польская СМІ. І хіба я не маю права атрымаць тут міжнародную ахову, ці прынамсі хіба я не маю права, каб мяне разглядалі тут. Ну, хай сабе там мне адмовяць, ну, хаця б взялі да разгляду мае дакументы. А такая ситуация ва ўсіх, кого вывезли у верасні 25 года, ці не? Абсолютно розная ситуация, абсолютно розная ситуация. Есть Павел Мажейка, есть Павел Падабет, есть Ірина Слаўнікова, да, чые документы разглядаюцца. Ну і хутчэй за ўсё яны атрымаюць міжнародную абарону. Ёсць
Ёсць тыя, тыя палітзняволеныя, якія атрымалі міжнародную абарону альбо від на жыхарства, яны атрымалі. Гледзячы, ці падаваліся яны яшчэ на... Не все ж падавались на міжнародную абарону. Некаторыя проста ў Літве падаліся на ВНЖ, так званае, так? І яны все ўжо атрымалі. Все атрымалі. Недзе самы кароткі тэрмін, гэта быў 2 месяцы. 2 месяцы людзі пачалі атрымліваць часовы від на жыхарства. Ну, і там 3 месяцы і міжнародная абарона была ўжо ў спарышы, здаецца. Тыя палітзняволеныя, якія засталіся на Літве, яны таксама ўжо атрымалі, так? Яны не ўсе падавались на міжнародную ахову. Але тыя, хто падаваліся, ўжо многія паатрымлівалі і міжнародную ахову, і ВНЖ. Ці можна сказаць, што ў першай хвалі вывезеных палітзняволеных з Беларусі, першая, другая, сітуацыя была трохі лепш, бо яны выязджалі з дакументамі, з пашпартамі, а тыя вось, якія пасля выязджалі, ім не давалі пашпарты, так? Не, у кожнай групе былі тыя, у каго былі пашпарты. Наколькі я памятаю, вот нас было 52 чалавекі 11 верасня, да? Но мы адразу мінусуем 10 чалавек, таму што яны ніякія не палітычныя. Гэта тыя замежнікі, якія здзейснілі злачынства на тэрыторыі Беларусі. То есть застаецца 42 чалавекі. І з іх, здаецца, я не хочу падмануць, но чалавек 10, напэўна, не мелі пашпартоў. У тым ліку Галіна Дзерпыш, таксама, якая пражывае у Беластоку. І чалавек 10 не мелі пашпартоў, усе астатнія мелі пашпарты. Якое пытанне было? Ці сітуацыя лягчэй у вас была, што вы мелі пашпарты? Окей, то бок не ўсе мелі пашпарты. Да, але большасць мела пашпарты з нашай групы. Ці адчуваеш ты зараз сябе ў бяспецы тут у Польшчы? Абсолютно. Просто у какой-то такой параллельной реальности, у какой-то такой абсолютно іншай реальности. Я уже забыла, что такое увесь час бояться, что по тебе прыйдуць, увесь час бояться гэтых визитаў, гэтых всяких чарцей, якіх там губазікаўцаў ці іншых. Вось. І я забыла, что значит, что увесь час жыць у страхе. Конечно, здесь ситуация нашмат лепшая. Я калі сидела, я думала, что все, беларушчына загінула, что беларускія СМИ загінули, яны ледзьве выжываюць там, что беларускія НЖО бедныя таксама сканалі. Але калі я выйшла і гляджу, як все это зараз, сколько тыя СМИ, якія былі, яны засталіся. І НЖО таксама, і многія яшчэ больш яны больш актыўныя сталі, яны павялічылі свае шэрагі, яны больш заўважныя. Тут я зараз гляджу на весну, яны проста, яны малойцы проста, яны робяць шмат працы і ніяк нельга сказаць, што там яны ў заняпадзе знаходзяцца. Яны на піку, я бы сказала, сваёй актыўнасці, сваёй НЖОшнай актыўнасці. І так са шмат такімі арганізацыямі, і вельмі шмат всякага двіжа вуршняка беларускага. І я не ведаю, мне падаецца, у Гомелі столькі не было мерапрыемстваў, хаця Гомель паўмільённы горад, так, не было столькі мерапрыемстваў, якія ладзілі грамадскія арганізацыі, так, сколькі тут. Ну, Беластоку, у тым ліку, у Варшаве, паўсюль. То бок, дзякаваць Богу, што все так. І натуральна, ніхто не чапае, нідзе ты не бачыш гэтых міліцыянтаў, ніхто на цябе не чапляецца. Некалькі разоў там, напрыклад, у цягніку праверылі дакументы. Дзіўнавата неяк, да? Чаму? Не ўсіх праверяюць дакументы, чаму мяне праверылі. Это так. А былі дакументы ў цябе? У меня было вот это тымчасовае засведчэнне. Чалавека, які... Да. І наогул больш нічога няма? Нічога не было, таму што ў мяне падчас падачы дакументаў на міжнародную ахову ты свой пашпарт аддаеш. Яны забіраюць акурат твой пашпарт і выдаюць табе толькі гэтую паперу. Але яна прыроўніваецца да дакумента, які сведчаць пра асобу. За апошнія паўгады выйшла каля 500 палітзняволеных з Беларусі. І магло выйсці яшчэ больш? Ці дастаткова ўсё робяць беларусы эміграцыі, амерыканскі бок? Ведаеце, можна рабіць вельмі шмат усяго, але, ведаеце, трэба яшчэ ўлічваць, ці ёсць з таго боку зацікаўленасць, таму што мы ж у закладніках у Лукашэнку, так, і трэба ўлічваць, ці... я разумею, ты можаш сказаць, што, маўляў, яму недастаткова прапанавалі плюшак, за які ён бы мог нас адпусціць. Вось. Можа быць, у гэтым праблема, што трэба з ім было больш актыўна гандлявацца, але
ну, менавіта праз санкцыі ціснуць на яго больш. Но тут праблема ў тым, што санкцыі у адрозненні ад мінулых гадоў яны не накладаліся у адказ на там парушэнне на фальсіфікацыю выбараў, напрыклад, як это было раней, а санкцыі проста накладаліся за саўдзел у вайне, і таму саўдзел у вайне ён застаецца, і таму няма падставы іх адмяняць. Я разумею, што тут все гэта наклалася. Ну, конечно, калі мы там, ну, асабіста я, якая прадстаўляла там партыю паміловачнікаў, што называецца, я яшчэ, калі была на волі, я была пераканана, што мяне памілуюць. Вось, то есть я выйду, ну, я уже была, ну, не то, что у меня были опасения, что я траплю ў турму, вось, але ўсё роўна я была пераканана, што это будзе, што я выйду на волю заўчасна, раней тэрміну, праз паміловачны працэс. І гэта же самая надзея мяне грэла ўвесь час падчас зняволення. Я таксама была пераканана і ўсіх пераконвала, што нас памілуюць, што не глядзіце на свае прысуды, не звяртайце на іх увагу, не пераймайцеся за іх, таму што нас памілуюць, што ўсё роўна за нас будуць весці, за нас вядуцца, за нас впісваюцца, вядуцца перамовы і нас лабіруюць. Вось. І такім чынам, ну, вось гэта надзея грэла, і яна проста падтрымлівала там вельмі моцна, і я многіх людзей там падтрымлівала і ўсім казала. Вось, калі яны падалі духам, калі яны падалі духам, я ўсім казала, не хвалюйцеся, нас абавязкова выпусцяць, нас не забылі, пра нас клапоцяцца і нас спрабуюць выцягнуць з егіпецкай няволі. Вось, таму, конечно, цяжка мне сказаць, дастаткова ли было зроблена. Конечно, можна заўжды сказаць, можна было бы і больш зрабіць. Но ўсё ж таки, дзякаваць Богу, што рабілася тое, што зроблена тое, што зроблена. Таму што же не толькі беларускія гэтыя нацыянальныя сілы, яны там палітычныя, якія там грамадскія, яны же не толькі займаюцца лабіраваннем этих палітычных зняволенняў, так, вызвалення. Яны не толькі займаюцца вызваленнем палітычных вязняў, так? Яны же яшчэ і апекуюцца тымі беларусамі, якія тут знаходзяцца, таму што таксама вельмі шмат всякіх розных праблем. Там і дакументы, і немагчымасць, напрыклад, пашпарт працягнуць і так далей. То бок, мне цяжка сказаць, оно было дастаткова нет. Але я ведала, што... Ну, але меня это вельмі грэла. Это мяне вельмі падтрымлівала. Я ведала, што за нас вядуцца перамовы, што за нас спісваюцца, што пра нас клапоцяцца. Табе заставалася 4 месяцы да таго моманту, каб выйсці з калоніі, а цябе вось вывозяць. Як ты васпрыняла вось гэта ўсё? Калі бы мне прапанавалі калі бы мне прапанавалі такі выбар, калі б перада мной быў такі выбар, застанься, ты застаешся ў Беларусі, сядзіш яшчэ 4 месяцы, ну, дасіжваеш фактычна да канца тэрміна і застаешся ў Беларусі, альбо мы тебе зараз 11 верасня, уласна, вывозім, я бы выбрала, конечно, застацца ў Беларусі. Магчыма, потым бы там праз колькі месяцаў ці гадоў я бы з'ехала з Беларусі, магчыма. Але, конечно, я хацела бы застацца. Я і зараз хачу застацца. Я і зараз, ну, мяне гэта вельмі падтрымлівалі. Я жыву гэтай надзеяй, што я паеду дадому. Я не сильно хочу тут укараняцца і, ведаеш, абзаводзіцца нейкімі вялікай маёмасцю ці чым-небудзь, таму што я хачу дадому. Хаця з аднаго боку, а з другого боку я хачу, каб мой сын все ж таки застаўся тут, каб ён тут вучыўся, потым працаваў і быў уже грамадзянінам развязу. Ну, для сябе я ўжо ў такім узросце, што я не хачу пачынаць новае жыццё. І я хачу там, мяне там вельмі шмат чаго трымае. То бок, калі б ты дасидзеў свой тэрмін, то 2 месяцы то ўжо была б на волі, але магчымы кантроль і так далей. То бок, палітвязням, якія выходзяць на волі, ім не даюць спакойна далей жыць? Я маю размаўляю з, ну, асабліва з жанчынамі, якія зараз знаходзяцца пад наглядам, і, конечно, яны у этой гісторыі я чую, як, напрыклад, 25 сакавіка, напрыклад, некалькі разоў уначы кантралявалі, прыходзілі, правяралі. Вось. І, конечно, гэта такое сабе жыццё. Жыццё пад наглядам. Нават ты уже адседзела ад званка да званка, нават не памілавалі, а проста адседзела, вось тэрмін адбыла, і ўсё роўна цябе кантраліруюць, ўсё роўна ты ходзіш там адзначацца, ты ходзіш, і да цябе прыходзяць міліцыянты, табе не даюць спаць, цябе будзяць, і разам з тым пакутваюць твае сваякі, якія наогул не вінаваты ні ў чым. Ведаеш, і
ну добра кантралююць, добра там, ну ведаеш, ўсё роўна над табою гэта дамоклаў меч паўторнай крыміналкі. Ну мала ці што ім, таму што ты, якая прайшла ўжо праз гэтае беззаконне, ты разумееш, што это вот на ізі робіцца, просто разнарядка нейкая, там левая пятка чыясь захацела, і все. І ты зноў фігурант новай крымінальнай справы. Ну і натуральна, што жыццё ў этом страху пастаянным, у этой небяспецы, это, конечно, вельмі вялікае выпрабаванне для нервовай сістэмы, і не все такія стрэсаўстойлівыя. Ну, потому што я жыла ўжо ў такім стане 2 гады, з 20 па 22. Я ведаю, што гэта такое, калі ты ад сабачага брэха ўжо адразу у цябе гэты прыступ трывогі. Сабака брэжа, і все, ты ўжо у цябе тухкае сэрца, і ты уже думаешь, все, по тебе пришли. И тому, коли меня арестовали, я тебе скажу, у меня такая парадоксальная думка была первая. Это был такой релиф. Я просто расслабилась, я подумала, ну все, я теперь уже больше не буду бояться арешту, потому что это так само, это такие вельми липкий такой страх, и такие вот никому не пожадаю праз гэта праходзіць. Вот весь час бояться, что тебя арестуюць. Але ты могла пазбегнуць гэтага арешту і выехаць з краіны, але вырашыла застацца. Чаму? Ну, по дурости. Тоже нельзя это выключать такой опции. Ну, слухай, во-первых, я ніколі не хотела покидать Беларусь. И тут еще, ведаете, что супало, что прибило гэты страх частково? А то, что я занялась этнофотосетами. То есть у меня есть уласная коллекция этнічнага адзення нашага рэгіёна, і я пачала людзей фотаграфаваць у гэтым адзенні. И меня до такой ступени захапила эта справа. У меня она пошла, у меня гэты проект пачаў імкліва развиваться, и это мне дало просто, я была таким драйве, на таким куражы, и так мне хотелось этим заниматься, и поэтому я себе улюлюкала там, заспокоила себе, а может меня прынясе, ну ведаеце, калі чалавек не хоча моцна, ён пачынае себе дурыць, умоўна кажучы, так, ён пачынае прыдумляць, чаму не варта баяцца, а раптам все будзе добра, там, а я ж нічога кепскага не зрабіла, ну як, зрэшты, як многія думалі, што калі ты нічога кепскага не зрабіў, значит, калі ты прыстойны чалавек, значит, цябе не за што садзіць у турму. Ну, гэта была, конечно, такая моцная памылка. І, ну, вот, з аднаго боку, это этнофотосеты, з другого боку, я реализовала свою другую хотелку, я поступила в магистратуру на психологию, это была моя мара, моё жаданне. То бок, я вот пачала реализовывать свои 2 хотелки, это заниматься арт-фотографией этнічнай, так, популяризовать национальную культуру, показывать ейную прыгажосць. И в университет поступила, и так само гэта была крыніца такого драйву, такого натхнення, такой радости. Ну и все гэта, конечно, прибило страх арешту. Но, в принципе, я вам скажу, что нават мне Бог давал магчымасці, ну, то бок, вот, у меня был миллион магчымасцей, и нават за 3 дни до арешту прибегает мой сын с крама и кажа, а у нас крама близко находится, каже, мама, продавачка кажа, что целый день стояли, была машина, там у ёй заходзіце супрацоўнікі нейкія, и увесь час сачылись за хатой. Ну, то есть, это уже прям снаряды клались вельмі близко. То есть это прям звонок было. Можно было у гэты момент за 3 дні до арешту, можно было вось менавіта ў гэты момент, потому что, ну, это уже был прям знак. Прям можно было ў гэты момент схапіць сам сына, скласці рэчы і на пяту нарезать. Но нет. А затрымалі як? Замовілі фотосесію? Да, мне некая жанчына написала, что она хочет сфотографоваться. Это был аўторак, и аўторак 6 снежня, и я адчыняю дзверы, но стоит жанчына и мужчына. Ну так бывает, да, снимается один человек, а яе ці яго суправаджае там яшчэ нехта. И мы проходим, а у меня такая асобная локация была на гэтым, у гародзе.
асобная лакацыя, дзе была асобны такі дамок, дзе я фатаграфавала. І я захожу з імі ў гэты дамок, там все уже развешано, все мои там. І у меня нават новая лакацыя была з люлькой. Я ее только зрабіла, і уже такая была, ведаеце, хотела паспрабаваць, як это все будзе выглядаць з гэтай люлькой. І ну і все, там уже все уже адпрацаванае, все это адзенне, все это, ну файна такая ідылічная карціна была. І я кажу, все, давайте перапранайцеся. І супрацоўнік дастае ксіву і кажа, вельмі, так сказаць, не хочется вас, ну что это такое, кшталту, не хочется вас расчароўваць, і мне непрыемна гэта казаць, але вось я такой-то там з следчого камітэта, там ці з губазіка, уже не памятаю хто, і там вы падазраваны, вы ў такім-то статусе, і вот зараз будуць адбывацца там працэсуальныя дзеянні. Одразу провели в обшук, так? Так, Дали в общем, можливість собрать речі? Ну, во-первых, у меня же тревожный чемоданчик уже был собранный, то есть я то все еще докидала и пошла. Но в общем, уже все недзе, ну, долго, прям годин 5, напевно, потому что великое помешкание, и сама хата, и гараж, и вот эта локация этничная. И ну, это была вельми тяжкая, конечно, сцена, потому что там про сколько-то годин сын пришел со школы. И ну, это, як звичайно, мамочка, пришел, там все такое. И я уже выхожу, и еще перед гэтым я, конечно, не плакала, уже як убачила его, так давай уже так. Ніагарський водопад. І фактично я вже не сачила за гэтым обшуком, просто мы там просидели з ім і некалькі гадзін проплакали. Ты разумела, что гэта надолго? Ну, я была, конечно, подрыхтована, но и он-то нет. Ну, как бы это было мое свядомое решение. Я ведала, что я вельмі моцна ризикую. Я ведала, что все это может скончиться дурмою, и, ну, как бы, да, это было мое решение. Я застаюсь, и это как бы такая, ведаете, как я это называю, это была сделка такая с режимом, мовляв, окей, я ни в чем не виновата, но коли треба отсидеть, я отсижу, и таким чином куплю себе право, заслужу себе право застаться на радзіме. Потому что я разумела, что коли я зараз уцяку, то у меня не будет магчымасці вернуться. Я такая вот наивная была, я подумала, что вот так все это будет. Я вот отсяжу, и меня покинуть у спокое. Ну, я моцна помылилась. Чего такого не отбылося. И режим частку своей дамовы не выканал. Ну, хотя они не ведали про эту дамову. Это я так. Тебе затрымалі, повезли ў турму. У Ічу. Сын у выніку. Яго змясцілі, я ж адна, я ў разводзе, і я яго гадавала адна і пражывала з ім адна. І ну, паводле закона яны мусілі яго змясціць у СПЦ, вот этот прыёмнік-размеркавальнік, вось, то есть месца, куды змяшчаюць дзяцей, якія засталіся без бацькоўскай апекі. Ну, то бок это так па законе. Не то, што яны такія ізвергі, але ну, такі закон. Такі закон. І колькі ён там часу пробыў? Ён некалькі тыдняў. Але, конечно, яго тэлефон же забралі, так? І для такого хатняга дзіцёнка, і, конечно, для яго гэта был неверагодны стрэс. Это просто был неверагодны. Мы з ім размаўлялі. Ну, зараз он спакойна ўжо пра гэта кажа, але я яшчэ у турме і ў калоніі пра гэта размаўляла з ім і пра гэты ягоны досвед. І я бачыла, што ён ледзьве стрымліваў слёзы. А ты адразу даведалася, што яго забіраюць у приют? Не, там же такая вот мерзкая звычка, да, все это вот, но один из способов яшчэ націснуць на тебе, потому что там вину не признавала, это показаний не давала, и один из способов націснуць это позбавить тебе ліставання і з роднымі. Калі ты, это вельмі такі моцны стрэсовы фактор, калі ты не атрымліваеш тыднямі, ты не атрымліваеш паведамлення з дому, і гэта ну вельмі моцна прыгнячае і засмучае, вельмі моцна. І вот менавіта следачка, вось это Алла Уладымцева, я думаю, что это было ейное распараджэнне, каб мне не аддаваць лісты з дому. І я доўга не ведала, што з сынам.
Ну, у меня была дамоўленасць сваёй пляменніцы, што яна возьме апеку над сынам. І, в прынцыпе, я была пераканана, што нехта што яна гэта зробіць, але ну, яны звярнуліся, мае сваякі звярнуліся да былога мужа і неяк так пераканалі яго, што каб ён прыехаў і забраў дзіцёнка. І там праблемаў не было, таму што ён біялагічны бацька, ён не пазбаўлены бацькоўскіх правоў, і там ён некалькі даведак прадаставіў і аддалі яму сына без пытанняў. Падчас твайго зняволення на пачатку памерла маці, так? Да, я была в СІЗА. Гэта яшчэ да суда, так? За 2 месяцы. Или І за 1,5 месяцы. не адпусцілі на пахаванне? Па-першаму, я не ведала, потому што мои родныя вырашылі меня не траўмаваць, і я дагэтуль не магу ім это дараваць, таму што ну, мы ж там спрабавалі як бы весяліцца і спрабавалі, таму што я не хацела ставіць на паузу сваё жыццё. І наша камера, напрыклад, была спеўная камера, нас называлі, да? Альбо там какое-нибудь віо какое-нибудь турэмнае. Таму што мы ўвесь час спявалі. Куды б мы не ішлі, што б мы не рабілі в камеры ці ў душы, ці на прагулкі, мы ўвесь час спявалі, весяліліся, там спрабавалі неяк так себя псіхалагічна так падтрымаць. І конечно, мне вельмі прыкра, што я не ведала аб смерці маці. Магчыма, я ў гэты дзень і таксама там весялілася. І, конечно, я не магу дараваць сваім сваякам, што яны вот так паставіліся, што яны вырашылі, каб па нейкай дзіўнай логіцы яны вырашылі мяне не траўмаваць перад судом і не казаць мне пра смерць маці. Ну, але потым все роўна сказалі, і это было, конечно. А як не сысці з ума, калі дзіцё тваё ў прыюце, маці памерла, і ты нічога не можаш зрабіць? Ну не, дзіцёнак-то ўжо ж на той момант быў з бацькам, ці то ўжо на той момант быў з дзедам зноў, бо бацька з'ехаў. Ну, вы разумееце, там якая сістэма? То есть Нельга паказваць слабіну? не, я как бы ніколі не замарочвалася этим. Ну, просто памірае чалавек, і табе трэба гараваць. Ну, не трэба гараваць, а ты пачынаеш гараваць, і... Ну, нет, я плакала, сколько хотела, плакала там. Конечно, это было... Вы ведаеце, тут же не справа, что там на пахаванне не пусцілі, а то, что человек памёр. То, что это... Турма, не турма, ну все равно это то же самое было бы и дома. Атрымалася пратрымацца, дзяўчыны патрымалі ў турме, у СІЗА тогда? Ну, да мне паўсюль добра ставіліся, і ў турме, і ў гэтым. То есть у нас ну, добрыя адносіны з дзяўчатамі былі. За што ў выніку цябе асудзілі? Ну, ведаеце, што я... Калі меня запытваюцца, за што, так? Я сама журналістка і таксама нейкія тэксты пішу, і яна вот перастала зараз пазначаць артыкулы, потому что, ну, меня осудили за то, что я журналістка, за то, что я займалася журналісцкай дзейнасцю, за то, что я працавала на тэлеканал Бясат, супрацоўнічала з сайтам «Гомельская вясна», меня за гэта осудили. Ну, фармальна яны там придумалі артыкул дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь, нібыта то, што я пісала там у сваіх матэрыялах, гэта дыскрэдытуе Рэспубліку Беларусь. За што за Рэспубліка Беларусь, якую можна дыскрэдытаваць там нейкімі матэрыяламі на міжнароднай арэне. Вось. І поэтому, ну, просто спачатку это был адзін артыкул, гэта вот дыскрэдытацыя Рэспублікі Беларусь, нібыта я падчас інтэрв'ю, які я сама давала, я некі крытычна выказвалася пра там міліцыянта, урад, Лукашэнку. Вось. А другі артыкул гэта садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці, якое выявілася ў падрыхтоўцы матэрыялаў для Белсата і Гомельскай вясны. Вось. І колькі ў выніку далі табе? 3,5 гады. Ну, там 1,5 гады па аднаму, 3 па іншаму артыкулу, але там же ж частковае складанне гэтых тэрмінаў адбываецца, і у выніку атрымалася 3,5. Чакала гэты гады ці не?
Чакала. Ну, я ж бачыла, што там ну натуральна, што надзея заўжды ёсць і у прынцыпе па законе, так, то есть там жа ж не толькі пазбаўленне волі. Там такая лінейка, асабліва па першым артыкуле дыскрэдытацыя, бо ён такі менш важкі. Там ёсць і арышт, і хімія, ну, абмежаванне волі, там всё ёсць, но і па законе яны мусяць першаходу даць мінімальныя пакаранні. Ну, і не звязана, напрыклад, з пазбаўленнем волі, але ж дзе той закон? Але ж хто ім кіруецца зараз? Адносна палітычных вязняў. І ў выніку пасля турмы гомельскай цябе адпраўляюць у гомельскую калонію. Да, я не писала, як это называется, як мы жартуем, да апеля не звярталася, апеляцыю не писала, потому что з аднаго боку мне уже просто устыла сядзець у гэтых казематах, а з другого боку я не верыла, што апеляцыя можа нешта даць у палітычных справах. І таму вось 22 верасня мяне адправілі этапам у папраўчую калону нумер 3, якая знаходзіцца проста ў іншым раёне. Адправілі этапам, бо шмат хто распавядае пра этап, гэта поезд, цягнік едзе там праз шмат гарадоў, там можа суткі, напрыклад, ехаць, а цябе як адправілі? То бок Гомеля Гомель? Да, этап это таксама этап. То есть вот это вось, ну, уласна, як бы фармальна вот перамяшчэнне з аднаго раёна ў іншы зняволенага, так, это таксама лічыцца этап. Это ж не трансфер з аэропорта у гатэлі. Это этап таксама. Але ён займае там некалькі гадзін, так? Як у іншых 30 хвілін. Напрыклад, з Гродна, каб патрапіць у магілёўскую турму, гэта трэба па гэтым Сталыпіні праехацца, так? Шмат часу. Ну, 30 хвілін я ехала недзе. У выніку ты трапляеш у гомельскую калонію. Ты, напэўна, шмат, як журналіст гомельскі, пісала пра гэту калонію, шмат, напэўна, ведала пра гэта. Я нават арганізоўвала прагляд фільма «Дэбют». Ну, прагляд і абмеркаванне этого фільма ў 19-м годзе. Я не думала, што... Тое, што ты ведала пра гэту калонію, і ты вось зараз апынулася в гэтай калоніі, што ты можаш сказаць? Ці адрознілася пра тое, што ты думала раней? Ну, я трапіла ў калонію, я была шчасліва. То есть у меня тыдзень была эйфория, потому что я, чтобы вы разумели, 8 месяцев я просидела я была в 2 камерах фактично, у 3, ну, але такі доўгі перыяд у 2, так, я просидела ў такім мікраскапічным памяшканні, ну, одно было зусім мікраскапічнае, другое было паболей. Но ў любым выпадку гэта былі казематы, так, потому что на вокнах былі там наморднік, такая сетка рябіцца, так, потым краты, потым шыба і зноў краты. Ну, то есть это вось такое, света белага было не бачна уже из-за того, что столькі было кратаў. І то есть это былі казематы, ты света белага не бачыла, ты неба бачыла все закратаванае, і ні травінкі, нічога ты не бачыла. І раптам ты... і хадзіла ты толькі ў суправаджэнні этих кантралёраў, рукі назад. И, конечно, вот такое вот было. Ну, и сидела 24/7, ты сидела в этих казематах. И выходила только раз на день на прогулку на 30 хвилин ці на гадзіну. А тут ты трапляешь, и тут ніхто тебе, ты сама ходишь. Ну, так, обмежавана, так, ну, ты сама ходишь, тебе никто не водит, руки у тебя не за спиной. А я еще спочатку, ведаете, такой рефлекс был, идешь и руки за спиной зрабіць. Нет, ты уже сама ходишь, ты уже выходишь, ты уже бачишь небо без кратов, ты бачишь, а там еще клумба была, там была клумба, где росло 30 кветок, а еще такое надворье было доброе, что все буяло. 22 вересня, но все буяло. Ружи там вот такие вот, некалькі гатунков, некалькі этих колеров. И наогул я на это все глядела, на эту клумбу с карантина. Я глядела, это для меня было просто райский сад. У меня такое отчувание было, что я в раи, что я трапила просто в рай. Ну, до такой ступени вот это сидение в этих казематах уже просто устыло. И до такой ступени это для человека просто абсолютно не натуральное нечто. Вот сидеть 24/7 сидеть у закратаваным памяшканні. Вось, тому тыдзень я кайфовала от колонии. Ну, сказать, что там меня что-то такое уразило,
Ну, не скажешь, что меня там что-то уразило. То есть я была так само падрыхтавана. Ты больш калі ты сядзіш у калоніі, у турме, у СІЗА, ты же таксама нейкая інфармацыя да цябе даходзіць, як все там уладкавана ў гэтай калоніі. То бок я ўжо была неяк так падрыхтавана. Хаця потым апынулася, што частка інфармацыі, з якой дзяліліся са мной іншыя зняволеныя, яна непраўдзівая. Наприклад. Ну, там что ж, это все першаходы сидели, да, это все люди сидели, якія ніколі самі не былі, яны таксама ад кагосьці там атрымлівалі. Ну, напрыклад, што нам сказалі, што там, маўляў, заробкі на фабрыцы можна зарабіць 600 рублёў на рукі, 600 ці 800 рублёў. Ну, па факце, якія там 600-800? 30-40 рублёў, 50, это добра. Так. Вось, і што там яшчэ? Ну, войска. Калі так казаць, так, агульнае ўражанне, гэта, як Ксенія Луцкіна кажа, дурное войска. Не ведаю, дурное, не дурное, но это войска. І заўжды я, таму што я ўвесь час думала, як чалавек, які мысліць дзяржаўнымі катэгорыямі такія, вот што можна тут змяніць? Вот, ну, адразу я прыйшла да высновы, што эту пенітэнцыярную сістэму трэба мяняць, вот эту каланіяльную сістэму трэба мяняць, таму што яна неэфектыўная, яна не спрыяе выпраўленню людзей, яна вот это папраўчы складнік, а это ж папраўчая калонія, ён там вельмі слабы. То есть то, што трэба рабіць з гэтым. Ну і зараз, калі я размаўляю са многімі вязнямі, мяне лічаць, што я немножко з прыветам, што, маўляў, ну, што ты хочаш? Яна заточена, каб людзі там пакутавалі і каб яны не выпраўляліся. Но все роўна для мяне ж какая-то безглуздзіца. Трэба зрабіць так, каб людзі не траплялі. Ну, для мяне вот рацыйны падыход трэба зрабіць так, чтобы людзі больш не траплялі. Потому что гэта, ведаеце, трымаць этих жанчын, напрыклад, да, в этой колонии, это значит, что их дети бездомные, ну, то есть нават калі яны там безнаглядныя, яны трапляюць у гэтыя прыёмныя сем'і, але многія дзеці там пакутваюць, потому что контроль за гэтымі бацькамі, прыёмнымі бацькамі вельмі слабы. Там, а не многіх, а есть выпадкі і гвалці даже гэтых дзяцей. І я размаўляла з дзецьмі, якія сіраты, якія гадаваліся ў гэтых прыёмных сем'ях, і многія там пакутавалі, ненавідзелі сваіх бацькоў. Ну, бо яны многія ўсведамлялі, што іх взялі, каб, напрыклад, атрымліваць гэтыя пасобі дзіцячыя, атрымліваць гэтыя выплаты ад дзяржавы. І, ну, гэта зло. Ну, увогуле, сірацтва – это зло просто. Дзіцёнак павінен гадавацца ў сям'і, за ім трэба сачыць, яго трэба кантраляваць, яго трэба развіваць, яго трэба любіць. І максімальна трэба спрыяць таму, каб заканадаўства павінна быць, это вот карніцкае, оно максімальна павінна быць заточана пакідаць жанчын дома, любую магчымасць выкарыстоўваць і так затачыць заканадаўства, што калі ёсць магчымасць, калі, напрыклад, злачынства не асабліва цяжкае, не звязана там з... Ну так, каб все ж таки жанчыны мелі магчымасць заставацца сваімі дзецьмі, гадаваць сваіх дзяцей, потому што з гэтага потым ідзе вельмі шмат праблем. Дзеці без нагляду, без бацькоў, яны альбо ў залежнасць нейкую ідуць, а потым крымінал, альбо і тое і іншае, вы разумееце, пачынаюць ужываць алкаголь, пачынаюць это наркотыкі, потым пачынаюць становіцца за цімі кур'ерамі і трапляюць у турму. І это прям зло-зло. І я подумала, трэба просто памяняць сістэму, трэба што-то памяняць, каб жанчыны не выхадзілі азлобленымі, каб, напрыклад, што мяне вельмі непрыемна здзівіла, УДО не выкарыстоўваецца, да, умоўна-дэтэрміновае вызваленне. Ну вот это ж нават не то, што трэба заканадаўства мяняць, это прапісана то есть это есть у гэтым УІКе, то есть што зняволены там праходзіць пэўны час, ну лечачы які артыкул, да, і мае права добрыя паводзіны, добрая праца, там гэтыя станоўчыя нейкія такія характарыстыкі, і мае права на умоўна-дэтэрміновае вызваленне. Чаму? Навошта трымаць все гэтыя тэрміны гэтых жанчын, калі яны мусяць быць за сваімі дзецьмі і гадаваць сваіх дзяцей, апекавацца імі? Ну, напрыклад, Качанова, там іншыя чыноўнікі прыязджалі ў калоніі. Ці была магчымасць палізняволеных штосьці сказаць, распавесці рэальную сітуацыю? Ну нет, конечно. Вы что, Качанова? Какую Качанову? Хіба меня бы допустили до той Качановой? Это ж смешно. Там отбирают специальных каких-то там этих
этих вязнярак, да, крый Божа, чтобы это же не палітычныя былі ніякія, то есть якія б там сказалі, як добра ему калоніі жывецца, як усё добра, як все цудоўна. То есть там это же, ну, як бы это ж советская это ганебная практика. Аднойчы это было ў СІЗА. Яны такой гідрык. Крацей, но прокуратура, як вы ведаеце, яна з'яўляецца кантралюючым органам, яна кантралюе гэтыя пеніцэнтарныя ўсе установы. Ну і прокурор іншым разам прыязджае і з вязнямі, так сказаць, сустракаецца, размаўляе. Так яны спачатку прадстаўніца адміністрацыі сама прайшла і запыталася, ці хочаце вы нешта спытаць у прокурора? И я такая, да, хочу, я хочу спытать, я хочу такую-то там тему поднять. Ну, натурально, что в мою камеру он не зайшоў. То есть, как бы, администрация робіць усё, каб ніякія скаргі не выходзілі з калоніі, разумееце? Ніякія скаргі просто не выходзілі, і они не выходзяць. Ну так, але чыноўнікі і прапаганда часто паказвае, што ну, там, 20-21 годах, што вось яны утрымліваюцца ў нармальных умовах, вось адзін палізняволены, вось другі. Можа, яны самі хочуць пабачыць тых самых, так званых, як яны кажуць, палізняволеных, и поразмаўляць. И у них нема никакого желания. Ну ладно, там я увесь час как бы мне хочется шире, конечно, на эту проблему глядеть, потому что как бы там не только палізняволены и сядзяць, там и звычайныя крымінальніцы, и их таксама шкада, и их таксама яны у таких умовах там годами існуюць, живуць. Вы разумееце, про их таксама трэба казаць, не только вось фокусавацца толькі палізняволены. Ну натуральна, палізняволены это наогул не вінаваты чалавек, які не павінен был туды трапіць ні пад якім выглядам. Але там і іншыя жанчыны сядзяць, якіх ну, трэба таксама ім увагу надаваць, калі мы кажам пра беларускія турмы. Ну, не трэба пра іх забываць. Там шмат несправядлівага і дачынення да іх, да звычайных жанчын. Вось. Вот что меня еще вельми, ну, это сказать, не то что раздражняло, но здзіўляла, да? Як толькі проверки, да, там, ну, я не ведаю, хто там генерал, які прыехаў, там судзіна з дэпартамента по выкананні пакарання, там прокурор прыехаў, неважно. Але галоўная установка, што зэка трэба прыбраць куда-то, там зэка трэба кудысьці пасадзіць, каб яго, крый Божа, не было бачна. Я так про себя думала, ну, мы з дзяўчатамі таксама арганізавалі над гэтым. Ну, увогуле, ось этому ну, генералу там, ці прокурору, може, не цікаво, як виглядає зек, ну, що він у себе уявляє. Там. У школі так само, коли приходять, там школьників амаль нема, яны десь сховані, показують нейкі кабінет, ось сидять, працюють. Ну, для мяне гэта вельмі дзіўна, да? Вот, і калі б я была чыноўнікам, мне бы было цікава все ж таки жывыя людзі. Потому что іх просто, нас усіх кудысьці там в ПВР закрываюць, так, вот это памяшканне для выхаваўчай працы. Ну, не под замок, он может на нас так вот глянуть, ну, здрасте, там, женщины, там. Ну, и все. То есть, показывают, як мы там, наши секции гэтые, так, наши там умывальники, кухни показывают, все, но нас не показывают. Ведаеце, самое важное, это же не умывальник, не кухня, это самое важное, гэта зняволены, ягоныя праблемы, ягоны там стан, як яму сядзіцца, так, ці можа ён захаваць сваё здароўе ў гэтых умовах. Таму што ну, таксама гэта вельмі рацыйны падыход максімальна захаваць здароўе вязня, чтобы ён выйшаў і на бюджэт цяжарам не так сказать, не лег, так, чтобы он не вышел инвалидом, чтобы он вышел здоровым человеком. Ну, для меня там все не про здоровый сенс. У меня такое ощущение, там все не про рацию, там все что-то такое иррациональное, что я не могу зразуметь со своими подходами, этими рациональными. Я не могу разуметь, как так может быть. Ну, так можно оказывать допомогу людям медичную, что они там, что все хроничные хворобы там обостриваются, что стан здоровья погоршается, чтобы просто, ну, чалавек боль-мень был яшчэ здаровы, а уже як выходзіць з калоніі, дык з букетам яшчэ нейкіх дадатковых, свая хвароба абвострываецца, і яшчэ нейкія дадатковыя хваробы ўзнікаюць. Вы разумееце? Вот как бы. А як жанчыны нараджаюць там у калоніі? Звычайным чынам. Якія ты жанчыны, ну, якія не ў калоніі. Але апошнім часам... З дапамогай лекараў. Гучныя справы былі такія, што вось цяжарную затрымалі і... Ой, адна цяжарная была таксама ў ліку палізняволеных і памілавалі, так? Вось яна зараз у Германіі нарадзіла. Яна нават не ведала, што яна была цяжарная.
Ну як? Ну, я сама там не была. Я ў такім узросце, што ўжо не цяжару. Вось. І, ну, мне казалі, што жанчыну там жанчына е вызваляюць ад працы, яна цяжарная, і на якімсьці месяцы яе вызваляюць. Ну хіба там не знаю, на якім, на 8, напэўна, так? Дакладна не ведаю. То есть яе ад працы вызваляюць, ці на 7, і яна знаходзіцца ў атрадзе. І калі гінеколог там ну, вядома ж, да, калі жанчына ўжо павінна радзіць, і калі гэты час падыходзіць, як там это все адбываецца? Можа быць, яе ў ветку кладуць. Ну, карацей, яе ражаць, яе ў суправаджэнні кантралёраў, яе садзяць у этой, ну, па яе прыязджае гэта хуткая дапамога, яе вязуць у радзільню, але яна нават, уявіце сабе, от аперацыя, ці вот, як у дадзеным выпадку роды, яна кайданкамі, адна рука ў яе кайданкамі, она прыкутая да, ну, да чаго там, ці да ложку, ці да вось гэтага гінекалагічнага крэсла. Это просто, ну, уявіце сабе, это ж, ну, для мяне таксама гэта такое, неяк так, ну, нейкі, ну, не абсурд, а нейкая бязлітаснасць, это просто. Ну, як так можна? І ў аперацыйнай знаходзіцца супрацоўніца, ну, это дубачка так званая, да, кантралёр. А ёсць нейкая дадатковая ежа ці вітаміны для цяжарных? Ёсць так званая, там няма такого паняцця як дыета і ў СІЗА, і ў калоніі, але ёсць такое паняцце як усілок, узмацнёнае харчаванне. І конечно, цяжарнасць з'яўляецца паказаннем да прызначэння гэта так званага узмоцненага харчавання. І натуральна, што цяжарным даюць там добра кормяць і як бы, ну, неяк так такое стаўленне, конечно, як да цяжарнай, што называецца. Адзінае, што вельмі таксама мяне вельмі здзіўляе, і мы так са зняволенымі вельмі шмат пра гэта размаўлялі, тое, што магчымасць жыць са сваім дзіцёнкам, а там ёсць ДМР, да, до матері і ребёнка. Так, ну, магчымасць вот рэалізаваць это права жыць са сваім дзіцёнкам ты можаш толькі праз год. Ну, то есть, вот как там жить разом з ім, так, у этом памяшканні. А так ты знаходзішся ў атрядзе і ходзіш туда, ну, часто ходзіш там, просто ходзіш на гадзіну, на 2, пакарміць цыцкаю, разумееш, но ты не знаходзішся з ім разом. І ну, какая-то такая система, ну, видите, ну, это, конечно, ну, я разумею, что этим занимаются солдафоны, поэтому там все так организовано. Ну, например, гэтых дзяцей за імі прыглядваюць як медсёстры, так, вальняшкі, так і іншыя вязняркі з атрада номер 6, это атрад, які спецыялізуецца на всяких таких гаспадарчых працах. Так вось, і, конечно, эта жанчына, якая прадстаўлена глядзець за этымі дзецьмі, вязнярка, яна не мае права, нават вот дзіцёнак плача, напрыклад, яна не мае права яго прытуліць да сябе. Там она не мае права там не чмокнуть яго, там не супакоіць его, потому что же это же дети, да, для іх эта тактильность, это мега важно, что вот адчуць эту бяспеку праз вот этой абдымки. Яны нават не могуць іх так вот супакоіць, каб прыціснуць да сябе. Но там шмат такой бязглуздзіцы просто, вот бязглуздзіцы. Вот нібыта этим ДМРом это все вот планавалася і реалізоўвалася людзьмі, якія просто не маюць ніякого уяўлення, что такое психология, як развивается дзіцёнак, там вот ніякого уявления. Такое адчуванне, што это вот генералы, там, я не знаю, не генералы, там супрацоўнікі дэпартамента, якія скончылі нейкую вайсковую установу, вось гэтым там заправляюць і гэтым займаюцца. Ну это ж просто, ну это вельмі дзіўна, шчыра. Там могуць знаходзіцца до 3 год. Да, ну так, альбо іх тады, калі ніхто не захоча іх са сваякоў забраць, гэтай жанчыны, так? Ну, альбо калі яна сама не вызваліцца па сканчэнню тэрміна, тады іх, ну, усе это там, напрыклад, перадаюць прыёмным бацькам. А што самае цяжкае для цябе было ў калоніі? Цяжкае было. Цяжкае. Што для мяне цяжкае было? Ці наогул нічога не было цяжкага? Не, ну, было цяжка. Ну, па-першаму, ты знаходзішся, хаця я экстраверт, так, я такі адкрыты чалавек, я люблю стасавацца, но ты ну, перанаселенасць, напэўна, потому что вот это моцна на нервную сістэму напружвала, потому что калонія падзелена на атрады, і
кожны атрад як бы займае паверх у інтэрнаце, да, у жылым інтэрнаце кожны паверх займае. І ў кожным атрадзе знаходзіцца 80 ад 80 до 90 чалавек. Ну, то есть ты разумееш, што ты ўвесь час ты ніколі не бываеш адзін. Увесь час вокруг тебе круціцца мільён людзей. Ну, не мільёнаў, это дзесяткі людзей. Ты куды б ты не зайшоў, паўсюль движа, паўсюль людзі, паўсюль чэргі, там пасці ту ваду закіпяціць. Ну, не, бывае, ты прыходзіш і розеткі вольныя, а бывае, там ты еще ў чарзе стаіш, так, каб закіпіціць ваду для гарбаты. Ну і паўсюль тыя людзі. І ты ніколі не бываеш адзін, ты ўвесь час з людзьмі, а людзі-то якія? Там з-за того, што такі рэжым, ён як у войску, так, і ён такі, ты ўвесь час на стрёме, ты ўвесь час баішся, што тебе за што-то пакараюць, што ты што-то парушыш, і тебе пакараюць. І вот это неверагодна, стварае неверагодную такое псіхалагічнае напружанне. Ну, гэтае напружанне, конечно, і яно выклікае у многіх зняволеных, оно выклікае такія агрэсіўныя рэакцыі. І на такія все прям заряжаныя, щоб тебе зараз там за увагу зрабіць. Таму што ж натуральна, што яны бы выпусцілі эту агрэсію ў дачыненні да этих адміністрацый, но яны же не могуць это зрабіць. Поэтому они тебе кусаць пачынаюць. І вось асабліва, калі ты яшчэ не адаптавалася до всего этого, вот самае першае гэты месяц, ты ходзіш по этому атраду, нібыта па міннаму полю. Ты думаеш, вот зараз, альбо ведаеце, у меня яшчэ асацыяцыя была, вось гэтыя пакоі жахаў, як это называлось. Ну, то есть ты заходзіш у нейкае памяшканне, які атракцыён, да, дзе з любога боку можа зараз нешта такое застрашальнае вылезці, ці падаць голас і так далей. Вот я хожу по этому отряду, і ўвесь час мне даюць нейкія заўвагі, што я не то раблю, што я не так там стою, не так мыю, не так все. Это было, вот першыя месяцы былі вот адаптацыйныя, потому что там трэба запомніць, там они вельмі дробныя, ну не то, что они простае правіла, но іх шмат. Вот. То есть их вельмі шмат, пакуль ты их все засвоіш, это трэба час. А пакуль ты их не засвоіш, табе ўвесь час робяць заўвагі. І да, я хадзіла як па мінным полем. Ну, але потым, калі ты адаптуешься да правіл, калі ты у тебя... А у меня такая адаптыўнасць вельмі моцная, так? Я вельмі хутка адаптуюся да змен абставінаў. І, ну, апроч таго, я ну, как бы імкнуся наблізіцца. Я люблю людзей, я як журналістка, як гісторык, як недапсіхолог, так, я люблю іх вывучаць, я люблю з імі размаўляць, я люблю з імі стасавацца, і поэтому у меня была такія вялікія кантакты з людзьмі, я вельмі мы шмат пра што размаўлялі, і пра хатні гвалт, я даведалася, што просто, ну, больше жанчын, з якімі я там размаўляла, падвергаліся фізічнаму, сексуальнаму, псіхалагічнаму гвалту ў сям'і, альбо ў сваёй бацькоўскай сям'і, альбо ў сваёй уласнай сям'і, альбо і там, і там. І мы пра гэта вельмі шмат размаўлялі, вот, з чым звязаны вот такі не росквіт, а такі аб'ём хатняга гвалта, маштаб хатняга гвалта, які ёсць у Беларусі. Вось, мы пра гэта размаўлялі, пра 174 артыкул вельмі шмат размаўлялі, пра вось гэтых абавязаных, так, дзе, калі, напрыклад, у этих алказалежных бацькоў забіраюць за то, што яны неналежным чынам свае абавязкі бацькоўскія выконваюць, забіраюць гэтых дзяцей, іх робяць абавязанымі бацькоў, яны мусяць хадзіць на працу, праца звычайна гэта цяжкая, малааплочваемая, у іх з этого мізэрнага заробка забіраюць яшчэ 70% на ўтрыманне дзяцей, і гэтым вот мамашам нічога не застаецца, просто кінуць эту працу і просто зноў набухацца, потому что, ну вот такія умовы паставіла іх дзяржава, што ў іх няма аніякай магчымасці вернуться до нормального жыцця і забраць этих дзяцей. Ну, просто ніяка. І это вот дэкрэт 18, і это тут 174 артыкул, яго просто трэба адмяняць. Яго нідзе няма, яно вот Расіі яго няма. Яго трэба адмяняць, і трэба, ну, як бы інакш арганізоўваць всю гэту дзейнасць. Вось. І мы шмат пра гэта размаўлялі, таму што там вот это 174, так, фактично жанчыны, якія сядзяць за прагулы, ну, это просто дикость нейкая. Вот как можно людей садить у турму за прагулы? Вось. І мы пра гэта шмат размаўлялі, гэта павінна быць адменена. Шмат размаўлялі яшчэ і пра 328, потому что это такія лідары. Калі паглядзець топ-3, хто там сядзіць, так, это 328 наркатычны артыкул, гэта 174, і гэта
альбо 147, альбо 139 гэта забойства, альбо цяжкія целесныя. Ну што это за забойства? Это не то, што там я выношвала план забіць кагосьці, так, распланавала там усё з карысных там памкненняў і так далей. Ну нет такого. Гэта вось там інтрыга только так. Яна забіла мужа альбо сажыцеля. А гэтаму папярэднічала просто такія доўгія альбо таксічныя, узаемна таксічныя адносіны, альбо такая доўга псіхатраўмуючая сітуацыя, калі жанчына знаходзілася ў вельмі працягала псіхатраўмуючая сітуацыя, она пастаянна падбягалася гвалту, а потым я не ведаю, там яна ў кухні шынкавала там што-то і ушчалася гэта бойка і все, і адзін удар кудысьці там і чалавек і сажыцель ці муж труп. Вось. І ну этого всего могло не быть, могло не быть толькі 139-ки, каб у нас был закон прыняты аб хатнім гвалце, так? І саму 139-ку таксама трэба разглядаць. Гэта не ненаўмыснае забойства. Это так, ну, я разумею, што яна пазбавіла яго жыцця, но это такое сабе, напрыклад, вядомыя гэтыя кадры паказвалі нам у калоніі, калі ідзе нарада з удзелам Лукашэнкі і Кубракова, і Кубраков распавядае пра кейс Тарасенкі. То есть муж яе збіў, галаву ёй разбіў і все такое. Ну, яна яго забіла потым падчас гэтай зваркі, так? І Лукашенко кажа: «Так а чого його посадили?» Ну, вы разумееце, там вот як бы так, там вельмі шмат, напрыклад, вельмі шмат вот таких забойстваў, так, это самооборона, якую не ставяць. Но это же таксама праблема, что вы не ставите, у вас няма практыкі, судовой практыкі, вось афект, самооборона, оно все есть и афект, есть и самооборона, в законе это все прописано, но практыкі такой нема. Ну, всех, все, навмысное забойство, никакой тебе самообороны, и не важно, что тебе голову разбили, что ты просто хотела просто выжить и обороняла своих детей. И про все это мы размаўлялі, и, конечно, это, калі ты размаўляешь с людьми, калі ты цікавишься гэтымі людьми, это тебе пачынаюць паважаць, да тебе пачынаюць нормально по-людски ставиться. И, конечно, вот гэтыя контакты с людьми, гэта давала ресурсы, и ты заваёвываешь репутацию, да тебе просто нормально ставится, а это вельмі важно, як да тебе ставится, и гэта дазваляе там, ну, комфортно існаваць, потому что вот, ну, стасункі вельмі важны, ты же увесь час з гэтымі людзьмі знаходзішся, і калі ты выбудавала нормальныя, эфектыўныя, класныя, добрыя з імі стасункі, калі цябе паважаюць і любяць, ну, я спадзяюся, што мяне паважалі і многія любілі, потому что я еще многіх падкармлівала, хотя это нельга было рабіць. Там, ну, катэгарычна забаронена, асабліва палітычным, так званае адчуждение и присвоение, то есть дать нешта сваё і взять, но все равно для меня это было просто, ну, спачатку, да, я боялася, што мяне спаляць, але потым все роўна, не гледзячы на тое, што я моцна рызыкавала, я ўсё роўна там увесь час у меня ў кожную таварку, калі я хадзіла ў краму, альбо са сваіх уласных перадач, я ўвесь час давала людзям, у якіх няма зусім, у якіх нават чаю няма, я давала ім прадукты, чай і печенюшки там нейкія, і купляла там не толькі прадукты, напрыклад, і шампунь, і нейкія такія рэчы. То есть вот, ну, для меня это было важно. Ну и, конечно, и за это меня так само поважали и любили, за то, что я еще и подкармливала. Ты пачула шмат розных гісторый, і палізнявольных, і не толькі палізнявольных, звыклых знявольных. Ці плануеш нейкую кнігу напісаць, ці там цыкл нейкіх артыкулаў? Цікава пачуць гэта. Книгу, да, книгу. Хотя Чукча не писатель. Я вельми люблю сдымать на камеру, люблю фотографовать, но просто вот эта писанина мне вельми тяжко дается. И я пишу, но просто с такой тяжкостью мне все додается, я не ведаю. Але я всех намаўляла, калі я была ў калоніі, я всех намаўляла, калі ласка, пишите. Мне было безумно все цікаво было слухать. Я не ведаю, ці, может быть, мне вот зараз кажуть, да кому-то твоя турма потребна, да, ну, докучили вы уже своей турэмнай темы. Мы хочам жыць сваё жыццё, нам не цікава, і мы не хочам траўмавацца этымі гісторыямі і так далей. Ну, я как гісторык і як журналістка, для меня, конечно, вельмі важна, каб уся эта інфармацыя про нашу все, ну, пакуты, не пакуты, про наш этот вопыт турэмны, каб яна вся захавалася. І поэтому, конечно, не гледзячы на тое, што мне не вельмі даецца эти літаратурныя добрыя тэксты, вось, все роўна всіх намаўляла і сама пішу, так. І апошняе пытанне, што трэба рабіць зараз, каб вызваліць больш палітвязняў? Як ты лічыш?
Ну ўсё ж такі адрынуць гэты падыход альбо ўсе альбо ніхто, то бок ну, тут такое вельмі складанае пытанне, таму што тут 10 чалавек выпускаюць, 10 садзяць. Ну, трэба ставіць пытанне, што рэпрэсія павінна быць скончана. Гэта вот палітычна матываванае пераслед павінен быць скончаны. І калі я была ў калоніі, мне ўсё роўна было там, на што мяне выменяюць, на запчасткі там да самалёту ў Белавіі, там, на каліны ўгнаення. Ну, мне ўсё роўна. Просто я была пераканана, што за мяне трэба гандлявацца, што за мяне трэба нешта прапаноўваць Лукашэнку і выцягваць такім чынам людзей. Таму што мяне пасадзілі не толькі, каб пакараць, мяне ўсё-такі пасадзілі, бо я залаты актыў, бо я ну, ведаеце, залаткі запас, на які можна нешта выменяць, а нейкія плюшкі атрымаць эканамічныя. І таму я лічу, што трэба, конечно, праз гэта ціснуць на рэжым, потому што рэжым толькі гэта разумее, што вот мы іх выпусцім, а вы нам дадзіце там нейкія эканамічныя паслабленні, там прэферэнцыі. Я гэта вот адзінае, што мяне падтрымлівала ў калоніі, ну не адзінае, натуральна, но это вот вельмі важнае для мяне было асэнсаванне, што ўсё ж такі, што мяне можна выменяць. Ну, што Лукашэнку прапанаваць нейкія плюшкі і ён адпусціць.